Зачем Трампу Лукашенко в Совете мира? Тихановская переезжает в Польшу. Что это значит для белорусских демсил? Колесникова призывает снимать санкции. Обсудим все эти вопросы с политическим аналитиком информационного агентства «Позірк» Александром Класковским. Привітання, Александр, дякую, що знайшли час для нас. Вітаем. Вітаю. Александр, першае пытанне будзе да вас такое. Запрашэнне Лукашэнкі ў Савет мира ад Трампа. Што гэта такое? Навошта Лукашенко Трампу ў гэтым савеце? Які мір можа прапанаваць і пра які мір можна размаўляць з Лукашэнкам? Па-першае, адзначу, што яшчэ іншыя лідары сусветныя не паспелі нават нейкія даць ацэнкі, а Лукашенко ўжо, задраўшы штаны, пабег за камсамолам, як у тым вершы класічным. То бок ён вельмі абрадаваўся, ягоная прапаганда заліваецца. Ай-яй-яй, які ў нас лідар паважаны, глядзіце. Летась там гэтыя запінкі Трамп падарыў. Цяпер вось запрашальніку гэту раду мира падарыў. Що такое? Ну, вядома, для Лукашэнкі гэта, якога шмат гадоў называлі ізгоем, там казалі пра ізаляцыю, для яго гэта шанец такі. Яму ўвогуле ў ягонай палітычнай кар'еры неаднойчы шалёна шанцавала. Недзе пад выбары там то нейкая трагедыя вялікая здавалася, і то там у Нью-Йорку напад на гэтыя хмарачосы, то у Беслане гэту школу, калі там разграмілі і з дзецьмі, і не да гэтых выбараў было, ён праскокваў. Тут вось нібыта і 20-го года, і 25-го года выбары непрызнаныя былі. Ну, ён ездзіць там у Пекін да таварыша Сі, ездзіць у Афрыку, там кракадзілаў яму паказваюць, да шэйхаў зусім па-сямейнаму ездзіць. Ну, але ж гэта не тое. Яму ўсё ж такі хочацца быць сярод, так бы мовіць, я з іроніяй кажу, вялікіх белых паноў у найвышэйшым свеце планетарным. І вось тут шанец дае яму Трамп. Іншая рэч, што з гэтага атрымаецца, вось адказваючы на ваше пытанне, з гэтай рады міру. Канешне, яна шмат у каго скепсіс вызывае, наколькі я зразумеў, Эмануэль Макрон, французскі прэзідэнт, наадрэз адмовіўся, і іншыя таксама лідары поставіліся са скепсісам. Владимир Зеленскі сказаў, што калі гэта пра Расію ды Беларусь, пра рэжым Лукашэнкі, то гэта не рада міру, а рада вайны нейкая атрымліваецца. Як мы будзем там, маўляў, сядзець за адным сталом. Ну, але тым не меней мы ўжо бачылі, што Трамп, ён як танк ці як ледакол прэ, і ён прабівае свае ідэі ў планетарным маштабе, так бы мовіць, сіла ёсць, розуму не трэба. І як ён Мадуру захапіў, гэта, канешне, аперацыя была ашаламляльная. Год пачаўся шалёны, я думаю, увогуле будзе год шалёны. Так што з гэтай радай міра, глядзіце, па-першае, незразумелыя пакуль што функцыі, бо на пачатку нібыта гэта для урэгулявання крызісу ў газе было. Цяпер ужо такія у Трампа заявы, што ён фактычна, так гэта ўяўляецца, хоча нейкую альтэрнатыву ці паралельную структуру з Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый стварыць. З аднаго боку, сапраўды, Аран сябе ў значнай ступені ўжо дыскрэдытавала за мінулыя дзесяцігоддзі, таму што, на жаль, там параліч волі, таму у гэтай радзе бяспекі Расія з Кітаем звычайна ў адзін бок коўдры цянуць, заходнія краіны ў іншы, а цяпер ужо і паміж еўрапейскімі краінамі няма ўжо калектыўнага захаду. Ужо паміж Еўропай і Штатамі узнікла не проста ахаладжэнне, а супрацьстаянне ў прыватнасці ў пытанні Грэнландыі. Таму што атрымаецца з гэтай рады міру, як у адным флаконе там і праблемы газы, і праблемы сусветнага новага парадку, які хоча ўсталяваць Трамп, як гэта ўсё там сумясціць, пакуль цьмяна. Але тое, што для Лукашэнкі гэта такі шчаслівы квіток, запрашэнне ў свет вялікай палітыкі, гэта відавочна. Яму важныя вось гэтыя знакі павагі. Ён жа публічна неаднойчы падкрэсліваў: вось, глядзіце, амерыканцы мяне паважаюць, там глыбока паважаным прэзідэнтам называюць і гэтак далей. Так што у гэтым плане, канешне, ён выцягнуў шчаслівы квіток, але я б глядзеў на гэтую праблему трошкі шырэй, таму што
Іншым разам праціўнікі рэжыму зацыкліваюцца на фігуры Лукашэнку. І калі Лукашенко ў нечым выйграе, то нібыта гэта апрыёры кепска для беларусаў. Але я думаю, тут варта дыялектычна глядзець на гэты працэс, таму што вось калі павышаецца палітычная суб'ектнасць Беларусі, а відавочна, што гэта рада будзе нейкім чынам старацца ўдзельнічаць і ў рэгуляванні украінскага крызісу, у пабудове нейкай новай архітэктуры бяспекі ў рэгіёне. Дык вось калі Беларусь тут зойме нейкую пазіцыю, то гэта будзе плюс і ў плане ўмацавання яе суб'ектнасці, у плане нейкіх гарантый ад, так бы мовіць, сяброўскага паглынання з боку Расіі, з боку Пуціна. Таму я б заклікаў на гэты працэс глядзець дыялектычна. Гэта не толькі мінусы, але і плюсы нейкія для Беларусі як краіны ў гэтым могуць быць. Цудоўна, Александр, давайте глядзець на гэты працэс дыялектычна. Калі мы кажам аб тым, што ёсць некаторыя плюсы для Беларусі, ну як ёсць, могуць быць захаванне суб'ектнасці, плюсы для Лукашенка таксама зразумелыя. А якія з гэтага плюсы ці мінусы для дэмакратычнага руху беларускага, для той жа Ціханаўскай, Латушкі, Бабарыкі, Калеснікавай і ўсіх тых, хто, ну так скажам, зараз цягне коўдру на сябе ў плане прынясення дэмакратыі і свабоды ў Беларусь. Што з нашымі дэмсіламі? Лукашэнку, па суці, прызнаюць легітымным Злучаныя Штаты. Што рабіць дэмсілам? Дэмсілы і незалежныя медыі таксама трапілі ў сітуацыю праз Трампа, праз ягоную новую гэту палітыку, у няёмкую дыскамфортную сітуацыю, скажам шчыра, таму што і амерыканская падтрымка раней была даволі вялікая, гранты там на тую ж незалежную прэсу, на арганізацыі грамадзянскай супольнасці, таму гэта ўжо удар. Ну і ў маральна-псіхалагічным плане цяжкавата кантактаваць, таму што Трамп, ягоная каманда, гэта людзі, якія адрозна ад папярэдняй адміністрацыі, Трамп жа Байдена і ягоных людзей, ягоную каманду з асалодай топча пры любой нагодзе. Яны вось цяперашнія гэтыя людзі ў Белым доме зусім не вызнаюць ідэалы дэмакратыі, там правоў чалавека і гэтак далей. Але тут зноў жа на працэс варта глядзець дыялектычна. Вось гэты Трамп, якога лічыць там цынікам, такім дзялком, які гатовы хоць шортам лысым весці бізнес, ён дамогся таго, чаго, напрыклад, Еўропа з яе глыбокай заклапочанасцю за 5 гадоў не дамаглася. Яны ўсё глыбока заклапочаны лёсам беларускіх вязняў, але ніводнага не вызвалілі. Для мяне добра ўсё тое, што працуе. І дэмакратычныя сілы, канешне, ім хацелася б быць, як кажуць, лепей быць здаровым і багатым, чым бедным і хворым. Хацелася б ім сядзець за нейкім круглым сталом, весці дыялог з рэжымам, але на сёння гэта нерэальна, і праз гэта, напрыклад, замінаць і казаць, што тады не трэба і вызваляць палітвязняў, гэта таксама не вельмі этычная пазіцыя. Прыйдзе час, з'явіцца нейкая ніша, напэўна, і для дэмакратычных сіл, хаця гэта не будзе аўтаматам, і тут трэба глядзець праўдзе ў вочы, гэта ўжо трошкі іншая тэма, але калі ў 2 словах, то я мяркую, што калі праз нейкі час пачнуцца перамены ў Беларусі, то гэта сітуацыя спародзіць найперш новых лідараў унутры краіны. Гэтаксама як 20-й год вывеў на арэну тых людзей, пра якіх раней у публічнай сферы мы не падазравалі. Быў там банкір Бабарыка, і раптам ён становіцца, фенаменальную колькасць подпісаў збірае і становіцца альтэрнатывай Лукашэнку. Той же Сяргей Ціханаўскі. Урэшце, тая ж Святлана, якая сама казала, што смажыла котлеты, была хатняй гаспадыняй, і раптам яна кладзе на лапаткі Лукашэнку на выбарах. Але гэта асобная вялікая тэма. Я пра тое, што і дэмакратычныя сілы, па-першае, яны знайшлі сваё месца, і трэба аддаць належнае, што вось вялікія групы палітвязняў выязджалі там у Вільню, ва ўкраіну, адтуль у Польшчу многія пераехалі, ім трэба было даць нейкі дах над галавой, дапамагчы там матэрыяльна на першых часах, у легалізацыі паспрыяць, і гэта вялікая праца робіцца, і трэба аддаць тут належнае. Праўда, вось днямі
Джон Коул, спецпрадстаўнік па Беларусі, калі яго спыталі, ці кансультуецеся вы з апазіцыяй беларускай, сказаў, што не. Ну, але я думаю, што гэта можа быць хітрасць дыпламата, каб не дражніць Лукашэнку лішні раз, таму што вось тут на гарызонце на даляглядзе перспектыва вялікай угоды. Амерыканцы кажуць пра магчымае вызваленне 1000 палітвязняў. Ну, дай бог, каб яно так і было. Александр, тут пачакаем, пакуль дэмсілы самі распавядуць, што яны кансультуюць Вашингтон. Мы уже звыкліся до такого. Да, насчет консультации с Вашингтоном, вот смотрите, про дэмсилы нам понятно, но у нас появилась еще одна маленькая дэмсила неожиданно в лице Сергея Тихановского и Вадима Прокопьева. Как мы знаем, Тихановский сейчас поехал в Соединенные Штаты Америки, и у него там грандиозные планы по свержению, то есть... По свержению не Трампа, это важно. Да, не Трампа, вот, и по освобождению политических заключенных. И вот в этой коалиции с Вадимом Прокофьевым, как вы думаете, они вдвоем вообще могут оттуда что-то сделать, как-то войти в Белый дом и вот поучаствовать в процессе, если... Да, у них же самая главная цель, как я поняла по словам Прокопьева, это вот встретиться с Трампом и лично Трампу донести. У Сергея, скорее всего, цель быть чуть-чуть выше, чем его жена. Вот. В общем, есть ли у них какие-то возможности вот, что-то там сделать важное для белорусов? Калі я чую пра Пракоп'ева, то адразу пакутліва пачынаю згадваць, пры ўсёй павазе, ён прыгожа гаворыць, але што з ягоных вялікіх ідэй рэалізавалася, вось не магу прыпомніць. Ён і нейкі полк ва ўкраіне ствараў, а дзе гэты полк? Ён там і хацеў нейкага Чэрчыля для Ціханаўскай прывесці, дзе той Чэрчыль таксама. Так, ну мы ж ведаем, што не надта доўга Сахашчык пратрымаўся, гэта асобны сюжэт, але факт тое, што болей гаворыць ён, чым нешта рэальна робіць. І мне здаецца, што сёння Ціханаўскі таксама шмат у чым ягонымі фразамі, ягонымі вуснымі гаворыць. Вось падпаў Сергей Ціханаўскі пад крытыку за гэтую ідэю фінляндызацыі Беларусі. Хаця, можа, яна і не такая дурная, але рэч у тым, што сам гэты тэрмін у заходнікаў выклікае такія негатыўныя канатацыі, і таму тут вось само гэта слоўца, яно было ўжыта, напэўна, няўдала, недарэчы. Што ж, увогуле, вось нейкай такой эвалюцыі палітычнай пасля выхаду з-за кратаў, то я б тут ўсё ж такі адзначыў прагрэс у Ціханаўска, таму што мы памятаем, што на пачатку ён там збіраўся за 3 тыдні зваліць рэжым, ён папракаў беларусаў, чаму яму мала там данаціць і гэтак далей, і гэта выклікала такую рэакцыю негатыўную. Ён не разабраўся, што выйшаў у зусім іншых рэаліях, што гэта ўжо далёка не 20-й год. Але, здаецца, пакрысе ён гэты прайшоў краш-тэст, так бы мовіць, на сутыкненне з новымі рэаліямі, і цяпер ён ужо сказаў, што блогерства яму не цікавае. Ну і сапраўды, рэжым так не перакуліш сёння, канешне, уздзеянне на аўдыторыю ўнутры Беларусі абмежаванае. І тое, што ён пайшоў вось дыпламатычным шляхам, нібыта як ягоная жонка, але знайшоў сваю нішу. Гэта, ў прынцыпе, я думаю, што станоўчая такая з'ява. Ці многага ён там даможацца? Ну, хай спрабуе, але мне здаецца, што там некалькі публікацый у амерыканскіх выданнях, дык там кожны дзень, напэўна, апазіцыйныя лідары нейкіх занядбаных краін пішуць, як ім цяжка, і хай Трамп дапаможа. Таму думаць, што Трамп вось раніцы прачытае гэты артыкул і пачне тут, адсунуўшы ўсе справы, думаць пра Беларусь і дзейнічаць у кірунку яе дэмакратызацыі, ну гэта спадзяванне трошкі наіўнае. Але хай робіць чалавек. И, наконец-то, о самом главном. Подписки, лайки, репосты и ваши комментарии – это то, что помогает вечеровому кефиру попасть на экраны белорусов. Да, пишем ваши комментарии, чтобы наш канал быстрее набирал свои обороты и выходил на ютубовский новый уровень. И да, это Женя Соленков, Оля Токарчук. Не забываем. Александра, вы тут цудоўную тэму закранули, таго, што беларускі калі ён будзе адпраўляцца ў Злучаныя Штаты, то прасцей за ўсё гэта рабіць праз Клайпеду. Вось праз гэту
транспартную артэрыю, як вы сказали, транспартаваць лепш праз Клайпеду. Можа, дзеля гэтага і было такое прынята рашэнне зрабіць усё, каб Ціхановскую транспартаваць у Польшу, бо калі не будзе ў Літве, тут літоўцам будзе, ну, ведаеце, няма такога стрымліваючага фактару, вось Ціхановскай побач з літоўскім сеймам і дэпутатамі, каб яна казала, вы што, не трэба гэты транзіт дазваляць. І літоўцам будзе ў гэтым сэнсе крыху прасцей. Тут у мяне пытанне да вас пра пераезд Ціхановскай у Варшаву. Па-першае, на ваш погляд, ці ёсць гэта упушчэнне офісу Ціхановскай, што мы, беларусы, даведаліся аб гэтым пераездзе ад літоўскіх СМІ, а не ад офіса, не ад Святланы, не ад Франака, там і яе каманды. І на ваш погляд, як змяняе гэты пераезд уплыў беларускіх дэмсілаў на ўрад Літвы і на ўрад Польшы? Давайте раскладзем по палічкам. Па-першае, Лукашенко сапраўды публічна нават з раздражненнем казаў, што вось літоўцы там у сябе прытулілі альтэрнатыўны ўрад, то бок Лукашенко раздражняюць Лукашенку вось гэта тое, што ў яго пад бокам Вільняш за 30 кіламетраў ад беларускай мяжы, і шмат было гэтых жартаў, што калі-небудзь Ціхановская там на белым джипе уедзе так у Беларусь, таму не выключана, што ён мог праз амерыканцаў націснуць на Літву і ў гэтым пытанні. Ну і ўвогуле там жа адносна нядаўна змянілася ўлада і новая гэтая вось пярэстая кааліцыя, там у прыватнасці ёсць такая радыкальная партыя і папулісцкая, як Зара над Нёманам. Так. І вось яна ставіцца рэзка негатыўна да таго, што штаб беларускай апазіцыі ў Вільні знаходзіцца. Ну і ўвогуле сацыялогія паказвае, што стаўленне літоўцаў да беларусаў пагаршаецца. Тут, я думаю, і спецслужбы Лукашэнкі згулялі ў сваю гульню, падкінулі вось гэтую тэзу літвінізму, і многія літоўцы на яе павяліся. Хоць, як па мне, не буду тут улазіць глыбока ў гэту тэму, але, на мой погляд, гэта ўсё абсалютна з пальца высмактана. Тым не меней, вось гэтае пахаладанне стаўлення да офісу Ціхановскай, яно відавочнае, і тое, што летась аслабілі яе ахову, гэта колькі б там не казалі чыноўнікі літоўскія, што гэта тэхнічнае рашэнне, гэта, канешне, рашэнне палітычнае. Таму што у свой час прытулілі гэты офіс, калі была яшчэ рэвалюцыйная хваля, і Літва, напэўна, хацела, марыла, спадзявалася нейкія палітычныя дывідэнды атрымаць у выпадку дэмакратычнай трансфармацыі Беларусі. Але цяпер гэта перспектыва адсоўваецца, відаць, на даволі доўгі час, а між тым там 1 000 000 еўра, як яны казалі, каштуе утрымання аховы Ціхановскай. Ну так ці не так, але гэта як бяльмо на воку для некаторых літоўскіх палітыкаў стала, таму яны так падштурхоўвалі офіс да гэтага рашэння. Гэта першая частка пытання. Другое, што з гэта вынікае, вы яшчэ спыталіся, чаму маўчаць пра пераезд. Ну так, увогуле з камунікацыяй у офісу ёсць вялікія праблемы, мне здаецца, і яны іншым разам піяраць нейкія банальныя рэчы, вось гэтыя фатаграфіі Ціхановскай, якой паціскаюць руку, яны ўжо прыеліся, нейкія там заходнія дзеячы. А вось пра нейкія рэчы болей такія важныя маўчаць. Ну, магчыма, у мяне такая версія, што яшчэ з польскім бокам не ўсе пытанні вырашаны, і таму з дыпламатычных вось гэтых меркаванняў пакуль што афіцыйных каментароў няма. Але галоўнае не ў гэтым, а ў тым, як вось, па-першае, у Варшаве там 2 мядзведзі ў адным берлагу жывуцца, таму што там Павел Латушка, ён чалавек амбіцыйны, у яго добрыя сувязі, добрая польская мова, ён там уваходжы ва ўсе кабінеты высокія, карацей, першы хлопец на вёсцы. І тут раптам прыязджае Ціхановская, і ўжо трэба неяк дзяліць паміж сабой гэта амплуа. Потым дзве гэтыя структуры, аб'яднаны пераходны кабінет і народнае антыкрызіснае ўпраўленне, вось калі яны будуць побач, дык я думаю, будзе болей заўважна, што яны ў нечым адна другую дублююць, і тут, напэўна, нейкая аптымізацыя напрошваецца.
А ўсё гэта для пэўных людзей такія балючыя працэсы. Ну але я думаю, што і Латушка, і Ціхановская, яны ўжо дастаткова дасведчаныя палітыкі, разумныя людзі, і калі нават нейкія цёркі ўзнікнуць, яны гэта пастараюцца ўлагодзіць за кулісамі, не выносіць гэта на публіку. Ну і як я жартую, магчыма, павялічыцца чарга ахвотных трапіць на прыём у Бельведэрскі палац. Это особная история, которая меня выкликае испанский сорам, потому что, ну, это, на мой погляд, показывает, наколькі, умовно кажучи, частка вось гэтай апозіцыйнай эліты адарвалася ад масаў, якія за мяжой часто ледзьве зводзяць канцы з канцамі. Вось так бы я адказаў на гэта пытанне, і можа потым, калі будзе ў нас час і магчымасць, мы можам падрабязней пагутарыць пра тое, што пераезд мусіць, на мой погляд, стаць не проста зменай адрасу і вырашэннем нейкіх там лагістычных праблем пошуку памяшканняў. Гэта добрая такая нагода, няма ліха без добра, і гэта добрая нагода для перазагрузкі працы ўсяго офісу і ўсяго такога, назваў бы я так, мейнстрыму дэмакратычных сілаў. О, якраз про мейнстрим. Александр, коли ласка, Оля. Смотрите, веселые нас ждут времена. В Польше сейчас два медведя. Противостояние, да, двух медведей. В Америке мы ждем действий от Сергея Тихановского, но теперь у нас еще появляется третий игрок, это Германия. В Германии у нас сейчас Мария Колесникова, Виктор Бабарико. Очень многие их... их поддерживал. Да, люди, которые их очень ждали их освобождения, и, к сожалению, было большое разочарование из-за их заявлений, из-за конференции в Чернигове, когда они не определились все-таки, чей Крым и что это, война или СВО. И вот буквально на днях выходит заявление Марии Колесниковой о том, что нам надо идти на переговоры с Лукашенко, санкции не работают. В общем, идет та повестка, которую, в принципе, команда Бабарики и несла в его отсутствие вот эти вот, да, все годы, все эти 5 лет, то, что не надо нам санкции, надо, в общем, переговоры. И получается, что это не очень схоже с повесткой дня, которую несут офис, Пал Палыч, Светлана Тихановская. Господи, растратили ли Бабарико и Колесникова вот за вот это вот время и за эти заявления свой политический капитал, да, который у них был с 2020 года, и есть ли возможность все-таки прийти к какому-то общему знаменателю вот всем вот этим вот нашим лидерам борьбы? Давайте зноў паспрабуем па чарзе раскласці па лічках. Па-першае, што тычыцца новага цэнтра ў Нямецчыне, нават пачну з іншага, я не казаў, што будзе канфрантацыя паміж Ціхановскай і Латушкам. Я сказаў, што яны, я думаю, знойдуць паразумення, хаця пэўныя цёркі нейкія закулісныя і адбудуцца. Гэта першы момант. Так што я б тут не драматызаваў гэту сітуацыю. Другое, у Нямецчыне пакуль што ніякага новага палітычнага цэнтра няма, не абвешчана ва ўсякім разе, і калі Колеснікова заявіла, што яна застаецца ў палітыцы, то Бабарыка пакуль што маўчыць. Магчыма, ён узважвае. Ён чалавек з фінансавай сферы, ён прывык усё пралічваць, ён разумее, што гэта ўжо не 20-й год, і ці варта ўваходзіць, спрабаваць увайсці ў тую ж раку двойчы, магчыма, ён яшчэ ўзважвае. Тое, каб з'явіўся палітычны цэнтр у Нямецчыны, вельмі гэта ахоча Лукашенко. Ён гэта нават прагаварыў, здаецца, на тым самым так званым усебеларускім народным сходзе, што вось там яны паехалі, ён перад сваімі сілавікамі апраўдаўся, чаму ён выпускае. Кажа, яны ж паехалі ў Нямецчыну створыць там новы цэнтр і раздраю апазіцыі, я сваімі словамі пераказвалі, сэнс такі, толькі узмоцніцца, таму гэта нам, маўляў, на руку. Казаў ён гэтым сваім памагатым, сваім красаўцам, як ён іх называе. Ці будзе гэты цэнтр, мы, па-першае, не ведаем. Па-другое, калі ён узнікне, то ўсё ж такі Колеснікова, яна ўжо сустракалася з Ціхановскай, яны там паабдымаліся, і я думаю, што у іх таксама хопіць розуму паміж сабой не сварыцца. Ёсць паразуменне, што такія вось галасы цяпер раздаюцца, што 5 гадоў прайшло, трэба ўжо здымаць Ціхановскую, абіраць новага лідара, але гэта ідэя няслушная, правільна кажа пра гэта Владзімір Мацкевіч, таму што вось нейкі палітычны капітал
ні да кога ад Ціхановскай не пяройдзе. Можна на нейкім там эмігранцкім кангрэсе кагосьці выбраць, але гэта ў свой час было так, што пасля выбараў 2006 года апазіцыйныя дзеячы тагачасныя скінулі Міленкевіча і вырашылі кіраваць па чарзе. Але Міленкевіча ў Еўропе добра ведалі, а гэтых людзей надта не ведалі. І ў выніку атрымалася раздробленасць у апазіцыі. Так што вось я думаю, што калі нават гэты цэнтр узнікне ў Нямецчыне, ён будзе акуратна пазіцыянавацца, і сапраўды мы бачым, што ў Бабарыкі і Калеснікавай, канешне, тая канферэнцыя ў Чарнігаве, гэта ўвогуле фэйспалм. Ну, тут можна спісаць на тое, што людзі былі ашаломлены, там толькі учора выйшлі з гэтай вязніцы, не паспелі зарыентавацца. Хаця тут ужо расцвіла і канспіралогія. Згадалі, што і ў 2020 годзе, маўляў, быў Бабарыка стаўленнікам Масквы, і за ўсім гэтым там Крэмль стаяў ці Газпром, так што на яго шмат шышак звалілася. Асобна скажу, ўсё ж такі Бабарыка і Калеснікава гэта два розныя чалавекі, і калі казаць вось пра пазіцыю Калеснікавай, якую яна выказала ў гэтым нашумелым інтэрв'ю, усе на яе накінуліся, і там сапраўды ёсць слушныя заўвагі, але я б пабыў тут, так бы мовіць, адвакатам д'ябла ў пэўнай ступені і сказаў бы, што ў яе развагах ёсць рацыянальная зерня. Таму што, глядзіце, вось гэта, як я ўжо згадваў, фетышызацыя санкцый. 5 гадоў гэтага ціску на рэжым, там 18 пакетаў санкцый, і што? Лукашенко стаў на калені, ці ў Беларусі пачаліся галодныя бунты? Не. Дык колькі гадоў яшчэ чакаць? Ці дзесяцігоддзяў? Вунь, Іран мусіць паўстагоддзя пад санкцыямі, як мы бачым, гэты рэжым аятолаў паспяхова душыць і топіць у крыві народнае паўстанне. На сваіх красаўцаў, таму гэтага аяталы Хаменеі таксама рэсурсаў стае. І беззбройны народ, гэта да пытання 20-го года, казалі, вось, калі б там пачалі захопліваць будынкі. Калі б пачалі захопліваць будынкі, было б мора крыві, бо стаялі БТРы з кулямётамі там каля Палаца Незалежнасці і ў іншых месцах. І Пуцін са сваёй Росгвардыяй уже на мяжы чакаў. Таму увогуле б незалежнасць Беларусі магла загінуць. Таму да ўсіх пытанняў варта дыялектычна падыходзіць, і калі вот завяршаць адказ на вашае пытанне, то Трамп паказаў, што так, Калеснікавай закідаюць, глядзіце, што з аднаго боку, каб не было санкцый, то не было б чым і таргавацца з Лукашэнкам. Гэта так, але гэта палова праўды, таму што каб санкцыі працавалі, трэба іх рабіць дзейным інструментам. Адрозна ад Еўропы, Трамп пачаў санкцыі выкарыстоўваць паводле прынцыпу пугі і перніка, і, як мы бачым, уже некалькі не тысяч, соцень, дай бог, каб і тысяч, таксама палітвязняў апынулася на свабодзе. Так што накідацца і дзяўбці з усіх бакоў Калеснікаву я б не стаў. У яе развагах ёсць і рацыянальная зерня. Александра, дзякую вам вялікі за размову, вельмі прыемна, цікава вас паслухаць, і спадзяемся, яшчэ не адзін раз пабачымся ў нашым вечаровым кефіры. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам таксама і поспеху ў вашым новым праекце.